вся надежда только на это – украсить. На улице Ленинской 5А Ігор Шараю разом с коллегами распочинает працу. Яны переносят малюнки с кордону на стену. На творчий конкурс представились десяток мастацких проектов, але перемогла эта идея. На тему старых мастеров, потому что очень много говорят о современном работнике, а когда процветал город, о тех работниках почему-то только в летописях и только краязнаўцы, так сказать, ведаюць. Гэта стары будынак, яму як мінімум болей за сотню гадоў. Тут пасля рамонту музей гісторыі Магілёва плануе зрабіць фондасховішча і магчыма адкрыць экспазіцыю. Пакуль жа гарадскія ўлады прынялі прапанову магіляўчаніна зрабіць малюнак на глухой сцяне гэтага дома і аплаціць фарбы і працу. Будуць арнаменты по бакам, потом будуць два работніка. И герб Магілёва. Герб Магілёва зацверджаны яшчэ ў 16-м стагоддзі з постацямі майстроў. Дапоўніць вядомая выява «Град Могілев». Гэта гравюра, якая была змешчаная на тытульным аркушы кнігі «Жыццё святых». Кніга была выдадзена ў 1702 годзе ў Магілёўскай брацкай друкарні друкаром Васілём Вашчэнкай. І гэтая выява з'яўляецца першай дакладна датаванай выявай Магілёва. Мяркуецца, што спатрэбіцца месяц, каб малюнак з'явіўся на гэтай сцяне. Ілона Іванова, Юрый Валасцоў, навіны рэгіёна.